Пацярпелыя на браншчыне дзеці вярнуліся ў рэчыцу. Мінздароўя абмяжуе месцы для курэння, а ў Берасці паставілі незвычайны помнік узяццю Рэйхстагу. Пра гэта ды іншыя навіны чацвярга 18 чэрвеня апавядзём найбліжэйшымі хвілінамі. Вітаю! Беларускія дзеці, выхаванцы футбольнай школы ў Рэчыцы, якія ехалі ў аўтобусе, што трапіў пад атаку дронам у Бранскай вобласці Расіі, вярнуліся дадому. Іх сустракалі бацькі. Тым часам беларусаў, параненых у выніку атакі БПЛА, скіроўваюць з Бранску на лячэнне ў Беларусь. Адно дзіця ў цяжкім стане прааперыравалі ўначы. Яго транспартуюць на апаратным патрыманні. БПЛА атакаваў аўтобус напярэдадні раніцай. У выніку загінула жанчына. Паводле выдання онлайнер, гэта жонка трэнера рэчыцкай футбольнай школы Аляксея Гарошкі Вікторыя. У яе засталося двое дзяцей. Раненні падчас атакі атрымалі яшчэ 7 асобаў. Расійскі следчы камітэт паведамляе, што трагедыя адбылася побач з паселішчам Рудня на трасе А-240, якая звязвае мяжу Беларусі з Бранскам. Расейцы вінавацяць у атацы ЗСУ. Кіеў сваю датычнасць адмаўляе. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціхановская ўсклала адказнасць на дзяржаўную прапаганду, якая замоўчвае праўду пра вайну і саўдзел у ёй рэжыму Лукашэнкі. Станам на раніцу 18 чэрвеня, то бок праз сотні пасля атакі, Лукашенка публічна не пракаментаваў яе. Тым часам старшыня КХП БНФ Зянон Пазняк заклікаў да незалежнага расследавання інцыдэнту. Мяркую, што па тэракту трэба стварыць міжнародную суседскую крымінальна-юрыдычную экспертызу, дзе павінны быць эксперты Беларусі, Польшчы, Украіны і Расіі. Усё, што выдасць у гэтай сітуацыі адная Расія, не будзе мець ніякага даверу і значэння, тым больш на фоне расійскай палітыкі ціску і ўцягнення Лукашэнкі ў сваю вайну. Міжнародную экспертызу стварыць можна і неабходна, асабліва ўлічваючы, што загінуў чалавек і разумеючы палітычны сэнс, дзеля чаго ўсё адбылося. У Мінску на форуме «Нацыянальная бяспека Беларусь-2026» показалі дзіцячыя супрацьаскепкавыя камізэлькі і пунча. Іх распрацавала беларуская кампанія «Браня». Вырабы важаць 3 кілаграмы кожны, сярод іншага павінны абараняць дзяцей падчас эвакуацыі зонаў баявых дзеянняў. З выгляду сродкі абароны нагадваюць звычайнае дзіцячае адзенне з яскравымі малюнкамі. Гэткі дызайн выбралі наўмысна, каб не палохаць дзяцей. Паводле прадстаўнікоў прадпрыемства, такія вырабы ўжо накіроўваюць у якасці гуманітарнай дапамогі ў прыфрантавыя рэгіёны Расіі. У тым ліку Белгарад, які рэгулярна трапляе пад абстрэлы падчас развязанай Расіі вайны супраць Украіны. Грамадзяну Беларусі, якіх раней затрымалі ў польскай Белай Падляскай, у межах расследавання забойства расійскага мастака Сямёна Скрапецкага адпусцілі. Іхнае датычанне да злачынства не пацвердзілася, паведаміў прадстаўнік акруговай пракуратуры Марцін Козак. Асобу падазраванага ў забойстве пакуль не вызначылі і не затрымалі. Забойства 44-гадовага Сямёна Скрапецкага адбылося 15 чэрвеня ў Белай Падляскай, польскім горадзе, што за 40 кіламетраў ад мяжы з Беларусю. Скрапецкі, сапраўднае імя Роберт Кузаўкоў, быў вядомы сваёй крытыкаю на адрас Уладзіміра Пуціна ды Рамзана Кадырова. У Беларусі на ініцыятыву Міністэрства аховы здароўя рыхтуюць законапраект, што пашыраць пералік зонаў свабодных ад курэння, паведаміла загадчыца аддзялення грамадскага здароўя Рэспубліканскага цэнтру гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя Вольга Бартман. Гэтак плануюць забараніць курыць на ганках інтэрнатаў і шматкватэрных жылых дамоў. Таксама разглядалі магчымасць увядзення забароны на курэнне ў вокнах, на балконах і на прыдамавой тэрыторыі шматкватэрных павярховікаў. Аднак шэраг дзяржаўных органаў палічылі гэта занадта складаным для рэалізацыі на практыцы. Шэраг аварый адбыўся ў сталіцы з удзелам легкавікоў. У выніку ДТЗ ёсць пацярпелыя. Паводле папярэдняй інфармацыі Дзяржаўтаінспекцыі, 36-гадовы кіроўца Ауді пры павароце налева на вуліцы Гарэцкага не саступіў дарогу сустрэчнаму Нісану. У выніку чаго легкавікі сутыкнуліся. Кіроўцу Нісану шпіталізавалі. Яшчэ адно дарожна-транспартавае здарэнне зафіксавалі ў Кастрычніцкім раёне сталіцы.
20-гадовы кіроўца Volkswagen пры выездзе з мясцовага праезду на вуліцу Бабушкіна не саступіў дарогу мікрааўтобусу ГАЗ. У выніку транспартныя сродкі сутыкнуліся. Кіроўцу Volkswagen скіравалі на абследаванне ў больніцу. У Берасці паставілі скульптуру «Сцяг над Райхстагам», піша выданне «Наш край». Яе стварылі баранавіцкія майстры карпорацыі дэкору. Маўляў, гэта ўжо трэцяя кампазіцыя, якая прыехала ў абласны цэнтр з Баранавічаў. Да якой падзеі прымеркаванае ўсталяванне скульптуры не паведамляюць, як і тое, чаму для яе размяшчэння выбралі менавіта Берасці. Саўладальнік архітэктурнай студыі «Зробім архітэкст» Андрэй Макоўскі апублікаваў новы допіс у соцсетках пасля СІЗА. Ён падзякаваў усім за падтрыманне і заявіў, што кампанія працягвае працаваць у звычайным рэжыме. На пачатку чэрвеня ў акаунце бізнесоўца з'явіўся допіс, цытата, «Прывітанне СІЗА», пасля чаго ягоная жонка заявіла, што вядзе соцсеткі мужа, пакуль ён за кратамі. У красавіку ў офісе архітэктурнага бюро Макоўскага адбыліся ператрусы і затрыманні. Пазней прапагандысты паведамілі, што галоўнай прэтэнзіяй да «Зробім архітэкст» было ўтойванне часткі даходаў і неафіцыйная выплата заробкаў. Беларускія грамадскія дзеячы склалі петыцыю да кіраўніцтва музея бітвы пад Грунвальдам. Просяць разгледзець магчымасць усталявання на тэрыторыі грунвальдскага поля штандара з бел-чырвона-белым сцягам. Гэта праява салідарнасці паміж народамі, якія разам змагаліся за сваё права жыць на сваёй зямлі, змагаліся за тое, каб застацца вольнымі, свабоднымі. І гэта важна, каб прадэманстраваць гэтую салідарнасць, якая існуе цяпер паміж народамі, якія апять адчуваюць на сабе пагрозу і агрэсію з боку звонку. Безумоўна, я хацеў бы, каб гэты імпульс ішоў перш за ўсё ад нас, ад беларусаў, ад людзей, і каб нашыя іншыя значныя персоны падтрымалі гэты народны рух да усталёўкі бел-чырвонага-белага сцяга. Падпісаць зварот можна на партале ipetitions.com. Цяпер над Грунвальдам лунаюць сцягі Літвы, Польшы і Украіны. У бітве аб'яднаныя сілы войска польскага і Вялікага княства літоўскага, у склад якіх уваходзілі тым ліку палкі з беларускім земляў, амаль 616 гадоў таму перамаглі войска Тэўтонскага ордэну. А ў гарадзенскім заапарку не так даўно з'явіўся новы жыхар – дзіцяня казулі. Яго прынеслі неабыякавыя беларусы, якія знайшлі малога ў адной з вёсак на Гарадзеншчыне. Казулюня пачуваў сябе кепска, важыў крыху больш за 3 кілаграмы і меў на сабе больш за 100 кляшчоў. Аднак цяпер за ім вядзецца штодзённы догляд і малы ідзе на папраўку. Без каментара. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву ў студыі Белсата 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.